Я не разумею, што было збірацца, каб так в углах хавацца. Навошта наогул такія канцэрты? Жа свой не ты. Я даю табе апошні шанец. Я даю табе апошні шанец. Я даю табе апошні шанец. Гэта энергічны танец. Нехто ўжо вылазіць з вінтажнага шведра. Астатычнай электрычнасці трышчыць паветра. Нехто ўжо стаіць у прыбіральні і безлітасна кажа сваё адлюстраванне. Я даю табе апошні шанец. Я даю табе апошні шанец. Я даю табе апошні шанец. Гэта астатычны танец. Пайшла ўжо такая гулянка. Калі пайшла ўжо такая гулянка. Калі пайшла ўжо такая гулянка. Таран алегра, гром ды маланка. Я даю табе апошні шанец. Я даю табе апошні шанец. Я даю табе апошні шанец. Гэта энергічны танец. Ува мне свет, які не ведаў палёгкі, войны і паморкі, гісторыя на паўзе, дух таго, што мінула, магутны і крохкі. Я стаю ля прорвы, а жыццё паўзе. Ува мне расстраляныя ў 37-м, знішчаныя ў газавых камерах, і гэта салдаты, што ляжаць у магіле невядомай, ахвяры нашага няскончанага лета. Ува мне крыжы чарнобыльскай зоны, салігорскія тэрыконы і паводкі на Прыпяці, шматтысячныя маршы і вольныя раёны, што не магло ляцець і што ўсё адно ляціць.
у 720p і у 30 кадрів. Тому ось такі ось справи. Може, геймпад не обвалився. Ось, у нас сьогодні перший стрім і на YouTube, і на Twitch. Зараз я погляжу, я пойшов хоч кудись, або ні. Ну, хоча я зараз гляділа. Так, ну Twitch есть. О, вітаю Севіч, вітаю Потата. Реплей стимба. Так, я у гэта веру. Зараз будем глядеть, назирать. Ну, не назирать, а глядеть, что за... Но вітаю салону Зигзаг. Салону Зигзаг, казав. Так, все, на Ютубе есть. Так само, мені подається, я бачила стрим. Ось. На Ютубі просто так лайново зроблено, фурчить. Вітаю Ютуб. Поспробуйте перезагрузить, тому що я ось зараз я послухаю Ютуб. Ні, уже профуршилось. Тобто натиснуть на «Уживую» можете поспробовать. Вось, у мяне ўжо не фурчыць. Там ёсць беларуская мова. Дзякую за тое, што падказаў. Я забылася. Всё. Наступнае пасля... Гэта ж таму я і хацела ў яе пагуляць, таму што тут ёсць мова. Я ж... Так, хацела пагуляць, но тут со всеми гэтымі ютубамі наладамі. Вось, гэта значыць працуе. Працуе, дзякую, все, всем вялікі, хто тут ёсць. Гэта... А што за спрошчаны шрыфт? Зразумела. Выражанне экрана, субтитры. Давайте я зраблю трошки величэй, тому што, як я говорю, я у 720p гуляю. Празрыстасць фону. Я насамрэч люблю вось так вось, каб была полностью празрыстая. Но так як распрацоўшчыкі паставілі, я вось так паспрабую. Мабыць, потом скручу празрысты фон увогуле, таму што я не люблю фон на субтитрах. Ну, гэта моя асабістая. Пагуляю у Tales of Meadows. Там геймплей на 18 хвілін. Не, я уже спампавала наступную, так само з беларускай мовай дэмку. Eternal Life of Goldman, паглядзім, як яна будзе так само працаваць. Тут на 18 минут геймплея, но я ж буду ўсё чытаць, так што нам гэта на гадзінку дакладна. Goldman. А мне падаецца Goldman. Ну я не памятаю, шчыра кажучы. Так і думаю. Вось, а калі гэта хутка пройдзе, то у меня ёсць гульня, якую я просто хочу вам паказаць. Там няма беларускай мовы, но просто я ў яе заліпаю апошнім часам. Заліпала ў яе дэмку, і вось зараз набыла. І, ну, я уже говорила про яе тактыку, все справы. Просто покажу яе. Я яе дакладна не буду праходзіць на канале цалкам, но так. Вось, ну што. Мы наладзілі, гук ёсць. У гульні гук ёсць. О, я яго трошки зраблю цішэй, таму што зараз яна ўжо гучная, і калі пойдзе экшон, яна дакладна будзе мяне перабіваць. Так. А навошта нам гэта? Нам гэта не трэба. Тыц, шацік і алёрты. Гэта ўсё, што нам трэба. Сёння. Ух, ну што, гуляем.
North American Trucking Association. Рыч, актуалізацыя нашага статуса, наша праца ў карпорацыі Фенікс, моя як штучнага інтэлекту і твая як майго стваральніка і аператара Уоррен была бездакорнай да сёння. Прыгожасць. Так, будзеш праходзіць Fallout 1 з беларусізатарам, ён ёсць, але не поўнасцю перакладзены, і аўтар-перакладчык адказаў, што зробіць. Я бачыла, так, гэты ролік Руці, так, сёння дакладна перад гэтым стрымом глядзела. Вось. Ну, мне б хацелось, ну просто я ў тактыках завісаю просто на адном босе на 20 гадзін. Гэта будзе горш, чым Silksong, чым гэта ўсё, гэта вось будзе адна гульня на год нам. Ну, шчыра кажучы. Вось, я магу просто паглядзець, ну, то бок, адзін стрым пагуляцца, паспрабаваць вось гэтае вось усё. Ну, і мне падаецца, мяне яна не так уж прямо зацягне. Вось, таму што так, яна культавая вось гэтае ўсё, но гуляць у старыя тактыкі, калі можна гуляць у новыя тактыкі, дзе шмат вось гэтай якасці quality of life фіч, то бок вельмі удобных тактыках, ну, разумееце, дзе ўсё як тебе больш удобна, зручна зроблена для гульца, мне гэта больш падабаецца. Вітаю, пан Прапан, у тебе стрык. Так. Мне падабаецца replaced. Мне таксама падабаецца replaced патата. Тебе таксама шчасця, здароўя, у голівудскую жывёлу тактыку лупі. Яе трэба набываць. Ладно. Гульня, все, не оттягиваемся, а то кожную реплику будем паўгадзіны праходзіць. Рыч, гара за смерці Стывена, твайго адзінага сябра і партнёра, які дапамог стварыць мяне, выклікала крытычную перезагрузку, якая падарвала мае серверы. Пашкоджаны нейронны інтэрфейс нейкім чынам перанёс мяне ў тваё цела, Уоррен. Атрад службы ліквідацыі пашкоджанняў прыбыў у ахопленую агнём лабараторыю не для таго, каб дапамагчы тым, хто выжыў, а каб іх знішчыць. Нам давялося ратавацца, праз уцёкі мы апынуліся за сцяной Фенікс-Сіці. Нашы прыярытэты — выжыць, вярнуцца ў лабараторыю, вярнуць табе цэла і раскрыць матывы карпорацыі Фенікс. Так, нас тут увялі тэкстам тое, што там, мабыць, было ва ўступе гульні да гэтага моманту. Мне здаецца, што будзе рамейк майго відэа, як паставіць беларусізатар Fallout 1. Добра тады. Ой! Ну, насамрэч, проста уяўляем, што мы ў рэтра гуляем гульню. Вось, або мы гуляем, я не ведаю, на нейкім маміным камп'ютары. Вось гэта вось усё ў тыя часы. Ну, проста тое, што вы зараз бачыце 3 FPS, я іх таксама бачу. Ну, іх не 3, іх 13. Цэлых 13. То бок, тут трэба... Не ведаю, трэба ли і ў нармалёвай версіі гульні так... як гэта загадзя націскаць стрыбок. У архівах сцвярджаецца, што тых, хто жыве за мяжамі гарадскіх сел, забяспечваюць усім неабходным. Аўтэнтычненька, так. Ну, хук зато добра ідзе. Ну, вось вам і адказ, чаму я не стрымлю ПК-гульні. Таму што вось які ў мяне ёсць ПК. Вітаю, вітаю. Казімір, так. Ой. Ну, і... Ось, давайте зараз
То бок мне прям трэба загадзя, добра. Угу. Зразумела. Прадмет. Вітаю, Лёха. Дык можна ж на одну платформу. Што на одну платформу стрыміць? Так гэта не ад гэтага залежыць. Гэта залежыць ад таго, што ў мяне дрэнная... у мяне ёсць кансоли ў Nintendo Switch, PlayStation 5, гэта гульня на іх не выходзе. Яна выходзіць толькі на ПК і на Xbox. Вось. Так. Яшчэ раз, калі што, вітаю YouTube. Так. Каб вы маглі больш падрабязна азнаёміцца з баявой сістэмай Replace, то дэманстрацыйнай версіі прадстаўляецца функцыянал пісталета Хакслі, які адкрываецца на пазнейшым этапе поўнай версіі гульні. X базовая атака, Y контратака, А скачок ухілення, R2 РТ залп добівання, уніз на карставіне, аднавіць здароўе. Вы можете адкрыць даведку па кіраванню любы час, націснуўшы опцыі прыемнай гульні. Утрымлівайце, каб закрыць. Дзякую. Ну, насамрэч, я архамовского Бэтмена вось так прыкладна і праходзіла. Я не памятаю, што там ужо на РТ было. А, вось што. Ну, мне падабаецца. Ой. Фінішерчук. Ну, калі ці скраду Xbox у кагосьці, і буду на Xbox гуляць. Выклад. А все, гэта катсцена. Так, я нічога не націскаю. Southeast Labor District. Гэты раён быў часткай Фенікс-Сіці да таго, як пабудавалі сцяну. Снайпер тэрмітаў атрымае чар... Што? Рыж, гэтыя людзі пагражаюць нашаму існаванню, нам трэба быць асцярожнымі. Занадта хутка тэкст ідзе. Мабыць, гэта, канешне, з-за маей дрэннага жалеза. Так, а як ён бегае? Ён сам пабяжыць? Я думала, ён перакаціцца. Ладно. Дякую, питати. Нам треба пристосуватися до ритму світлового проміння Уоррен. Я зрозуміла.
Сёння ноч палявання. Снайпер недзе не дае выпрастацца. Прабач. Ну просто такі момант напружаны. Выпрасталась. Так. Садкат Studios, калі ласка, выпусціце гэтую гульню або на Nintendo Switch, або на PlayStation 5. Буду вельмі удзячна. Куди? Або на калькулятор. Так як Skyrim. Гэта мясцовасць становіцца больш варожай і ўсё ж нам удаецца выжыць. А тут штосьці... Тут схованка нейкая панабраць. Палепшанае здароўе. Цудоўна. Ой, тут штосьці прачытаць можна. Як у Final Fantasy паведамленне аб высяленні. Так. О, якая перспектыва. Так. Гэта ў мяне баганула. Гэта рука павінна быць за тэлефонам, а не перад ім. Ну, я пачытаю, што бачу, но... Ну, вы бачыце. Паведамленне аб высяленні. О, зверху, дарэчы, Warren Scans. Паведамленне высялення. Так. Наступным паведамленнем пра неабходнасць вызваліць гэтую жылую маёмасць да 9 раніцы 20 лістапада 1970 года. Прычынай паведамлення аб высяленні з'яўляецца завяршэнне рэарганізацыі інфраструктуры Фенікс-Сіці. Як пазначана ў дамове арэнды, вы можаце падаць заяўку на жыллё ў межах сцяны ў любым офісе карпорацыі Фенікс да 15 лістапада. Паляпшэнне жыллёвых умоў заяўнікаў адбываецца ў індывідуальным парадку. Якосьці там вызвалення жылля, судовыя позвы, бла-бла-бла. Ой, тут штукі можна пачытаць. Акслі. Зараз я зраблю вось так. Не. Ну, все забагована. На жаль. Мабыць, калі я раздзяляльнасць змяню на 1080, усё будзе добра, но тады у нас будзе не 13 FPS, а сапраўды 3. І мы нічога з гэтым не зробім. Тут ён лезе як у Uncharted-ах або ў старых Assassin's Creed-ах хутчэй, чым у Uncharted-ах, ну і Uncharted-ах таксама. То бок глядзіце зараз уніз. Калі я запрыгваю сюды на першую і хачу далей, я просто націскаю вверх, і ён просто руку падымае, што гэта будзе аля як стрыбок. І вось, і націскаю і вось ён падымаецца. Но калі вось так яны блізка, і ён можа дасягнуцца рукой, то бок яму не трэба падстрыбліваць. Я просто націскаю вверх, і вось ён сам забіраецца. Бачыце, то бок гэта без... То бок толькі стікам. Ну,
Гэта мелач, но гэта просто вось бачна мне. Ой, вось што ён можа туды дапрыгнуць і таму ён цягне руку. А калі вось ён не можа, ён бачыце наверх ні за што не зачапіцца і ён просто глядзіць наверх. Ці ўсё окей на двух платформах? Мне было цяжка гэта наладзіць, таму у нас было фурычанне на пачатку стрыма. Вось. І ўлева ён таксама ні за што не можа зачапіцца, таму ён проста глядзіць, а заправа можа, і таму цягне руку. Гэта такая рэч, якая насамрэч добра дапамагае мне зразумець, што вось калі ён цягнецца, гэта значыць, што ён можа дапрыгнуць. Я ведаю. Ай, ой. Упс. Я думала, тут сцяна. Я думала... Ладно, яшчэ раз по платформе. Эй. Угу. Спадарня з Менска. Так, з Менска. Яшчэ перасоўваем. І... Тэрміт Джо, што там за мітусня? Тэрміт Галаган. Мабыць, зноў паскуднік крата, калі мы... Так, можна налады, можна, калі ласка, хуткасць вось гэтага, як яго тэкста, каб яно так хутка не прападала. Нельга, ну ладно. Не знікала, прабачце. Адкуль знае беларускую мову? Ну, гэта вялікае пытанне, насамрэч. Вось. Ой, зараз будзе бойка. Вось так вось склалась, што пачала цікавіцца сама. Вось. Упс. Не, да я ухилялась, иди сюда. Дякую, пакуль не трэба. Ухилялась.
Сканувати. Записка уладальницы ломбарда. Ой. Ну, бах. Ой, пробачьте. Новость зловила. Да божух, на. Это мой стол. Вибачаюсь. Лаура, заўсёды правярайце ўсё дазіметрам. Выпраменьвальнікі ўсё яшчэ небяспечныя, плюс на 100% штосьці забываюцца мабыць, у брудных землях. Штосьці ў маім ламбардзе не патрэбна. Бруд у маім ламбардзе не патрэбна, магчыма, штосьці там энь. Ёсць хтось у беларускамоўі? Ну, вось у нас у чацікі ёсць. Рух угору, наверх. Зразумела, тут нічога няма. Ну, я спадзяюся, што все, хто зараз гэта глядзіць на твічы, або не толькі на твічы, калі выйдзе рэплей, каб мне не гаварылі, чаму ты ў яе не гуляеш, вось гэта вось усё. Вось чаму я яе сапраўды не буду набываць на рэлізу. Ну, калі ў мяне, канешне, не з'явіцца або ПК, або Xbox, ну, хутчэй усяго, яны не з'явяцца у месяцы карацей. Хутка не з'явіцца, вось. Мабыць, з тым машына. Мабыць. Зараз мяне прыстрэляць. Вось, я толькі што зразумела. Яны пабачылі, што я рухаю. Упс. Бабуля або дзед? Не. Такіх няма. Так а як? Яны глядзяць заўсёды. То бок, тут прамень на мяне заўсёды. Калі яны направа яго... Ой, стрыму штосьці дрэнна. Калі яны яго направа перасоўваюць, то... Я зразумела. Не сюды трэба. Та там трошечки было. Ладно. Чекаємо. Ладно.
Мабыць, не ў 10 фпс гэта лягчэй, но зараз з затрымкай не так уж і лёгка. Ну все, буду потрошечки, просто по метрику. По сантиметрику шеи. Ну, ой, обнаглела так, обнаглела, есть такое. Ой. Так, ну сейф быў, я яго бачыла. Ну, пригоженько, пригоженько. Дзённікі пастора. На 4.16.67 наша абшчына памірае. На мінулым тыдні выселілі цэлы раён. Добрапрыстойнымі нам прапанавалі сучаснае жытло ў цэнтры горада, которые пераехалі на захад, але або іншыя пераехалі на захад, але часць пагадзілася, а тыя, хто не цікавіцца ні богам. Вось.
Некаторыя пераехалі на захад, але большасць пагадзілася, а тых, хто застаўся, не цікавіцца ні богам, ні д'яблам. 4, 20, 67. Хто я такі, каб канкураваць з прапаведнікамі Фенікса? Яны ў сваіх мядовых прамовах так яскрава апісваюць утульны і якойсьці дабрабыт са сценамі, штосьці будуюць, але якой будзе якога выбірае вартых, або якой выбірае вартых? Хтосьці там будуюць каўчэг, вежы. Дзе можна піраціць фільмы па-беларуску? Кінакіпа, і там ёсць яшчэ адзін сайт, я забыла, як яго назва зараз. Зараз распавяду. Зараз. Тут уже все. До рэчы, мне вельмі падабаецца, як зроблены гэты інструмент. У меня вайбы Alien Isolation ад яго. Вось screen.com зараз кіну ў чаце. Я спадзяюсь, што мяне YouTube мне нічога за гэта не зробіць. Тыц. А як на Ютубе нельга адказваць, прабачце, у чаце. Я так пишу. Будь здоров. Я спадзяюся, што мяне не забаніць пасля гэтага. Ну ладно. Будь здоров. Ой, мы зараз будем помирать. Ну вось. Гульня не думала, што яе будуць гуляць у 10 FPS. Ну і гэта частая рэч, што калі такія моманты з пагонямі, нам будзе цяжка. Так, ну я губляю час просто на тым, каб ось там ён перакатваецца. Но я націскаю стрибок. Я не ведаю, чым ён так перакатваецца. Давайте вось так. Ну ён все ж перакатваецца.
Магчыма, на гэтым сёння і скончыцца нашае падарожжа. Вось, ён чапляецца за яе і за гэта за частку. Ну, магчыма, трэба націснуць прям перад гэтым. Ёсць адна ідэя. Ой. Гульня. Робім. Ось так. Во. Короче, тут просто хуткасць анімацыі яшчэ на FPS павязана. Там зверху штосьці ёсць. Я хочу поглядеть, что там сверху есть. Где больше глядать шоу? Тут на або на твічы. Зараз погляжу, коли так цікаво. Так, тут 4 на ютубе, на твічы. Ну, не ведаю, гэта са мной або не. Вітаю, Лёха. Дякую за подписку, за фоллоу. Не, за подписку на ютуб. Вось, дякую великий. А на твічы 5. Вось. Но мне падаецца і тое са мной. Ну, то бок на гэтым. У чацікі лічыцца прысутныя ў чаце, і я лічусь прысутную ў чаце і на ютубе, і на гэтым. Ой, і на твічы там вось так. Рух униз. Ну, заодно стопну плюс-минус. Божух на Лёха. Дякую, великий Лёха, за подарунки, подписки. Короче, за тое, што вось падтрымліваеш, гэта вельмі прыемна. Каб скарыстацца гэтым тэрміналам, нам спачатку трэба ўключыць генератор Орен. І хайп-трейн на твічы запускаецца. Вось на твічы проста ёсць усе гэтыя рэчы, а на ютубе няма, на жаль. На ютубе нават падпісацца, ну, именно заданаціць, мне падаецца, мне нельга, так што... Так што вось, падабраць. А вось генератор, або не, або ён справа, ён справа. Ставіць. А, я націснула і трымала, як быццам я трымаю. Портатыўная батарэя для агляду. Біонавая батарэя з універсальным раз'ёмам, яе ключавая асаблівасць здольнасць запашваць і захоўваць кінетычную і сонечную энергію для сілкавання каких-то там машын ад да персанальных маркіроўках карпорацыі на лагатып творцы. Ой-ой-ой. Ой, дарэчы, Арігана, віншую цябе, Алёха падпісаў.
Подорвал тебе подписку деду Максиму, и Финкеру, и Фойеру, и Норяге. Сподіваюсь, вам сподобається. Тин-тин-тин. І що тут можна зробити, використати? Ну, гэтага мне хопіць. Я думаю, мне трэба будзе гэта батарэя яшчэ кудысьці несці. Дякую за беларускі веб-сайт. На спажытак. Вось. Ой, не-не-не, я не хотела идти далей. Я хотела вверх пройти. Нет, мяркую, што з імі бессэнсоўна размаўляць, Ворон. Гэй, прыдурак, думаеш, ты круты? Вось што я тебе скажу, дружа. Зараз я тебе на шматкі порву. Не, я настрыбану. Будзе смешна, калі я выйду, і ён не дасць мне прыцягнуць з таго месца, адкуль я выйшла. Ну ладно. Будзе вельмі смешна, калі мы зараз пачнем спачатку. Ну, я хочу гэта ўсё пачытаць, таму у нас будзе спідран. Хто там гаварыў на 18 хвілін дэмка уже гадзіну? Да. Упс. Сейвы тут не сейв. Ну, яны сейвіцца, працуюць, калі мяне забіваюць. А так працягнуць нельга з моманту, дзе я спынілась. Будзем ведаць. Ладно, спідран. Дарэчы. Не пачынялась. А давайте я тады, раз уже я так пачынаю спачатку, давайте я зараз перазапушу гульню ўвогуле. І так же спачатку пачынаю, так? Угу. Паглядзім, пачынілася або не. Тут хайп скарб, дзякуючы Лёхе, адчыніўся. Вось такі вось эмоцый. Прыгоженькі. Так, ну што, момант ісціны. Навошта мы гэта ўсё рабілі? А, ну ўсё тады, гэта баг, я не ведаю, гэта раздзе. А мне проста цікава, калі я пастаўлю 1080. У нас будзе так 3 FPS, но ўсё роўна. Не, тады гэта не за гэтага. Не за графічных налагод. Не за раздзялення. Ну, добра. Portal 2 вельмі моцная гульня. Так, згодна. Мне яна таксама вельмі падабаецца. Вось у яе ёсць беларуская мова. То я ведаю. Дзе прыгажу?
Вось так. Угу. Я вже зрозуміла. Угу. Якія яшчэ гульні ёсць па-беларускі? На скрынка ані в доступе? Не, на Анібелі яны ў доступе. Ну, не ўсе, но насамрэч большасць беларускіх перакладаў я бачу, дзе... Карацей, гэта на Анібеле яны выкладваюцца, калі што. Anibel.net. Вось. Ну і зараз у нас зноў гэта з променем секцыя. Эй! Я думала, ён ужо ўлева ўшоў. Ладно. Зараз напишу так. Вось тут ёсць раздзел з перакладамі. З таго, што я ведаю, там ёсць Life is Strange Remastered, першая частка дакладна перакладзена. Яшчэ ёсць Portal 1 і Portal 2, Half-Life. Што яшчэ? Mouthwashing. Я там бачила. Fallout. Магчыма. Або Fallout толькі кустарны ёсць пераклад. Ну, маю на ўвазе, што ён яшчэ не дароблены, таму яго на сайце яшчэ не выклалі. Hollow Knight першы. Так, сапраўды.
Докі-докі літаратурны клуб. Баема хутка гуляла. Сталкер. Не ведаю дакладна проста па сталкеру. Так, не забываем, у нас тут апгрейд. Здоровье. Текст цігук. Мне падаецца, у сталкеры дакладна толькі тэкст. Гук гэта вось у портале я бачыла, пераклалі. Чула, што Half-Life гук ідзе праца або ўжо зрабілі. То бок, што портал, Half-Life з гукам. Што яшчэ? Воу, гэта моцна, спрабую штосьці пагуляць. Ну вось. Як сказаць? Асалоджвайцесь. Наш улюблений момент. Но аудиодизайн мне тут вельмі прям подобається, ось. Ні, трошечки не хапіло. Так. Ну, а що я туплю? Я можу ж зараз зайти на Анібел, гульні і поглядеть. Лего Гаррі Поттер, Форест, Індіана Джонс, Зорные войны. Ну, Лего Индиана Джонс, Лего Зорные войны, Лего Бэтмен. Будь здоров. Metal Slug, Гаррі Смоук, Portal 2 і Black Mesa мені подається навіть з агучкою. Darkest Dungeon, Hollow Knight, Shapes, Cube Escape, Valheim, Репа, Half-Life Portal еще раз, Disney Princess Enchanted Journey, Misside. Ось ремастер Life is Strange, про яку я пам'ятаю.
Вёска Стардзю. А, Даліна Стардзю, прыбачыце. Ну, вось такое вось. На спажытак. Усё на спажытак. Ну, насамрэч, я думаю, што калі, канешне, калі б у меня гульня не была ў 15 FPS, мабыць, трошки больш людзей было, потому што, ну, на гэта балюча глядзець. Просто вось чалавеческі балюча глядзець. Я памятаю, што зараз будзе, таму 480p. Чи знае спадарня пра пост-кросінг? Гэта калі паштоўкамі, так, абменьваць? А, не зараз. Упс. Ладно, зараз. Ой, калі не 3 FPS, то так прыемна гуляць. Ладно, так, повертаем хотя бы 720. Ну, вось ведаю, но ніколі не рабіла такое. Да вельмі цікава. Ну, так, зараз не ідзем направо, а ідзем уверх. Фух. Інтарэсна, то я ведаю, што такое цікава, дзякую. Інаўгурацыйная прамова. Мае сябры і суайчыннікі з пачатку гэтага стагоддзя на зямныя кантыненты находзяць часы навальніц выпрабавання, што выпалі нашай краіне, паўтараліся зноў і зноў. Мы прайшлі праз наступствы ўласнага невуцтва і
прагі да ўлады. Гэты факт вызначае сэнс гэтага дня. Вы заклікалі нас да канца аддана служыць народу нашай вялікай краіны. Так мы спынілі непатрэбную і жорсткую вайну, так мы захавалі адзінства нашай краіны перад пагрозай ядзернай катастрофы, так мы нарэшце засяродзіліся на сваім народзе і сваёй будучыні. Але гэтага недастаткова. Надышоў час аднавіць нашу нацыю, паўстаць з попелу. Мы прыйшлі ў гэты свет не каб змагацца, не каб забіваць, не заваёўваць. Мы прыйшлі ў гэты свет, каб квітнець і выконваць Божу волю. І нішто не адлюстроўвае Божу волю лепш, чым воля чалавеча. Воля тых, хто не ўцёк, не адступіў, найлепшых сыноў і дачок Амерыкі, ініцыятывы Фенікс. Усё, чаго мы дасягнулі за гэтыя 7 гадоў, было б немагчыма, калі б ініцыятыва не змагалася, каб выправіць сітуацыю і каб захаваць гэтае адзінства, каб адказаць на выклікі нашага часу, дазвольце абвясціць мае ўказы першага дня. Першае. Беспрэцэдэнтныя бюджэтныя расцэнкі на медыцынскія, біялагічныя і сацыяльныя праграмы і даследаванні. Шмат каго трэба вылічыць, і мы гэтага дасягнем. Другое. Поўная забарона на выкарыстанне атамнай энергіі. Бог даў нашым землям бясконцыя дары прыроды. Мы будзем карыстацца імі рацыянальна і бяспечна, кожнаму на спажытак. Трэцяе. Новыя працоўныя месцы і квоты для тых, хто гатовы служыць Амерыцы разам з намі і ініцыятывай Фенікс. Шахты, фабрыкі, навуковыя універсітэты. Давайце разам будаваць нашу будучыню. Вітай, Лёха, ён так трымае? Не, гэта баг. Дакладна на маёй версіі гульні яго рука, якая павінна быць за яго вось прыладай, яна адлюстроўваецца перад яе. Гэта баг, і я нічога не магу з гэтым зрабіць. Я перазапускала гульню. Ну, вось так вось. Так. Чацвёртая. Канстытуцыйная забарона любога ўдзелу ў вайне. Мы пакажам свету, што сапраўдны велічы можа дасягнуць верай, цяжкай працай і тэхналагічнай рэвалюцыяй. Пятае. Нарэшце стварэнне спецыяльных урадавых камітэтаў з прадстаўнікамі назвы Фенікс. Яны разумелі нашу краіну і ўвесці яе ў будучыню. Дзякую вам. Гэты тэкст не павінен быць схаван, но за майго бага я проста не магу дачытаць гэтую нататку, таму гэта іх баг. Так. Атамная электрыка найбольш практычная. Я ведаю, і насамрэч яна найбольш экалагічная. Калі мы ўжо гаворым, яна залішае найменшы як яго след ад сабе. Вось. Архіўны плакат. Back to the roots, mine more, create for a better tomorrow. Якосьці там плакат. Павяртанне да каралёў. Здабываем больш вугалю для найлепшага і будучыні. Мне падабаецца гэты эмбіент тут. Якой? Музыка прыемная. Ну і зараз, мне падаецца, будзе фінальны файт, на якой мы не пайшлі, каб павярнуцца і прачытаць гэтыя две нататкі. Но што зробіш? Мяркую, што з імі бессэнсоўна размаўляць, Воран. Танк тэрмітаў. Гэй, прыдурак, думаеш, што круты? Вось што я табе скажу, дружа. Зараз я цябе на шматкі парву. Хапай яго.
Ой, займу. Молоко. Ну ладно. А, упс, у його довго, я так і зрозуміла. Мгм. Так, згодна. Вельмі добра саундтрек у гульне. Снайпер терміто. Так. А теперь стой тихо, так буде менш балюча. Я не ведаю, як вырашыць гэтую сітуацыю, Уоррен. Парсюка забіла. Так. Ачмурэнна, дзетка, бачыў гэты таўчок? Баявік Тэмпест выходзіць у кінатэатрах побач з вамі, але зараз няма часу на захапленне. Улазь сюды па завалах, пакуль не прыбыла падмога. Ну, гэта не канец. Насамрэч, мне падаецца, я бачыла баема гэты момант, і зараз будзе канец. Якія беларускія каналы на ютубе спадарня глядзець? Я гляжу стендапы ад Локала беларускамоўныя. О, музычка. Тэмпест, авой, ледь пронесла. Амаль што у яблычак. Чувак, ну ты дуже далёка зайшоў, па дарозе раскідаў тэрміцкі гной. Мне трэба быць нагатове, альбо ты займеш маё месца, ха-ха. Ведаеш, я звычайна выцягваю пачаткоўцаў проста з ямы. Ну, калі паспяваю. Ну, няхай. Мяне ключыць Тэмпест. Я Рыч. Ха, як Рычард, ці як чортава карпарацыйная машына для забойстваў. Да жартую я, чувак, супакойся. Не мне судзіць. Нармальны ты хлапчук, Рыч. Нармальны ты хлапчук, Рыч. Адвязу цябе ў бяспечнае месца.
Давай прадыхайся, бо хуценька нам трэба будзе знікнуць. Стан річ. Для бракоўнага, які толькі што з канвейера, ты вельмі спраўны. Якую частку цела яны забралі? Гэта цела цэлае, толькі трохі пашкоджанае. Тады як ты сюды трапіў? Я збег, потым я ўпаў са сцяны і нейкім чынам выжыў. Нават не ведаю, пашчасціла цябе ці не. Месца, дзе ты апынуўся. Карпорацыя Фенікс скідвае сюды свае адходы. А мы якраз адкіды. Альбо бракоўныя, калі больш даспадобы. Тэрміты. Чаму ты не варожа настроены? А чаму я павінен? Хіба так пра нас кажуць у горадзе? Усе людзі, з якімі я сутыкаўся, праяўлялі надзвычайную агрэсію. Чувак, не ўспрывай тэрмітаў як людзей. Гэта гвалтоўныя вырадкі. Яны хаваюцца ў старых шахтах і карыстуюцца шахтавым абстаўленнем, каб паліваць на нас дзеля забавы і дзеля ежы. Так што, калі ты іх бачыш, забівай, альбо уцякай. Нічога, як вернуцца. Не адзін канал відавочна я гляжу, гэта проста я паспела толькі адзін распавесці, пакуль тут сюжэт не пачаўся. Для мяне гульня больш прыорытэт, чым астатнія, ось. Чым тыя каналы, якія я гляжу. Яшчэ я гляжу Багему, яна стрымы свае выкладваюць на ютубе. Nine Raven Cemetery таксама. Мсціслаўская Багема, канал на ютубе. Стрымеркі і Nine Raven Cemetery. Таксама стрымер выкладвае стрымы на ютубе. Рудзі гляжу. І Рудзі Геймс. Вось у яго выйшла сёння або учора відэа па Falloutу першаму. Вельмі цікавае, калі што. Вось. Там як быццам яно і агляд, но і яго ўражанне да вось той старай гульні 97-го года, якую ён зараз паспрабаваў пагуляць. Ён там все раскладвае, вельмі цікава мне было глядзець. Вось. Што яшчэ? Я багата гляжу, но мне няма такого, што прям сяжу і малюсь на адзін канал. Не. Я ў тыктоке на дзяўчыну падпісана, якая кіно аглядае па-беларуску. Вельмі цікава мне яе глядзець. Вось. Такое, карацей. Я больш гуляю, насамрэч, чым прям гляжу ютуб бясконца. Вось. Ладно. Ідзем дальше. Як вярнуцца? Мне трэба вярнуцца за сцяну, як мага хутчэй. Ведаеш, так заўсёды спачатку адмаўлення, потым цудоўнае прыняццё. Што ты маеш на ўвазе? А ты бачыў гэтую праклятую сцяну? Яна непераадольная. Так што, калі ты не ўмееш лятаць або плаваць, лятаць або плавіць рэчы вачыма. Секундачку, гэты пісталет, ты можаш ім карыстацца? Так, я ўзяў яго ў забітага паліцыянта, мяркую, што біязамок разладзіўся, таму я... Нічога сабе, зброя феніксаў, якой карыстаецца бракоўны. Божах, хутчэй бы пабачыць твары радцаў. Тады ўжо яны, вядома, заменіць кружэлку. Давай, рычайка, заскакваю машыну, я дапамагу табе вярнуцца, мы ўсе вярнёмся. Я пазнаю гэтага чалавека. Уоррен, Рольф Гёрд. Мы апрацоўвалі штосьці разам. Нам трэба ісці за ім. Патрульныя будуць яго шукаць. Яны прывядуць нас назад у лабараторыю.
Ось і усё. Ну што? Мне цікава паглядзець другую гульню, якую я спампавала. Як яна будзе тут ісці. З якімі FPS-амі. Таму што тут просто так, гэта і хоць і сайт-скроллер, но ён 3D-шны насамрэч, то бок там персанажы а-ля 3D, ну не 3D-шны, а 3D-шны мадэлькі. Вось ззаді ўсяго. І эфекты 3D-шныя. Таму так дрэнна ад 2D гульня, мабыць, нармалёва пойдзе. Так што зараз паспрабую. А так мне спадабалось, калі б у меня была бы машина, на якой я могла бы гэта нармалёва гуляць, ну, не ў 3 FPS, я б набыла адразу на рэлізе Replaced, но, на жаль, на жаль, у мяне няма на чым у яе гуляць. Так. Так. Зараз плынь зменю. Eternal Life of Goldman. Так, ну я гуляю на геймпадике. О, давайте-ка сюда белорусская. Это уже лепей. Не, яркость ось такая добрая. Дзякую, што зацікавіліся гульнёй Eternal Life of Goldman. Гэта дэманстрацыйная версія, доўжыцца не 90 хвілін і дазваляе апробаваць самы пачатак гульні. Вы вельмі дапаможце нам, калі дадасце гульню ў спіс жаданага. Яна ў мяне ўжо ў спісе жаданага. Так яна не згіне без дані алгарытму з тым. Дзякую, вось так я ўжо дадала мастацтва. Так, і гук, музыка, якую вы зараз чуеце, яна была напісана Кевіном Пенкіным, якой вядомы кампазітар для анімэ. Вось. Яркасць цёмных, вертыкальная вось экрану. 17 FPS. Ну, паспрабую. VHDR тут нават ёсць. Імпад. Вось ужо падлагівае. Ну, паспрабую, но хутчэй усяго таксама не вельмі добра ўсё будзе. Усё? Мы... як яго? Гульня вылецела? Ну, так, зараз я выключу. Зрабі крышачку менш гуку гульні, дзякуй.
На спажытак, ну гэта не паўплывае на тое, што яна завісла. Якая назва уроку ва школе, дзе патрэбна маляваць? Я не ведаю, маляванне. Маляванне. Хутчэй усяго. М. Дубль 2. Ну, давайте 720. Ой, як дрэнна. Ладно, а можна не 720, можна, не ведаю, наприклад, 900. О, ну ўжо лепей. Паглядзім гэтую цудоўную застаўку зноў. Ну, ловім усе баги. У Replaced баг зловілі, тут баг зловілі. Давайте тады я зноў яе перазапускаю і спрабую просто скіпнуць гэтую катсцэну адразу. Ну, таму што... Потому что что мне залишается тут рабіць? Вау, образование, образовальное мастацтво, мистерство в Украине. Угу. Я зрозуміла. Угу. Затисните А, как пропустить. Пробач, катсцена, ты у меня просто... Ой. Вот, не показала. Я все затиснула А. Ну, 20 FPS. С фризами. Ну, окей. Я не ведаю, что это за персонаж. Я тут опинувся. Но отчувається, до речі, добре. Вороги.
Націсніть А, каб скочити, націсніть X у повітря, каб виставити кек і перейдіть ворогу. Ага, я помарю. Новая частка кийка, ручка круг, моцная ручка у форме круга. Чаплянне. Скоквайце на всячыя аб'екты, на кшталт кольцаў або шастоў, каб павіснуць на іх. Змяняем простую звычайную ручку традыцыйнай формы, не выпадае з рук і то добра, на ручка круг. І у яе здольнасць чапляння, скокайце на вісячыя аб'екты на кшталт кольцаў або шастоў, каб павіснуць на іх. Затисните Б, каб схопиться с объект на штала кольца або круга, затем отведите L в бок, каб потягнуться в бок. А, с того боку пройдем. Ну все, я больше не могу. Натискаю. Вітаю, хана. О, Фенікс, гэта тут сейф. Розумію. Новая частка кійка, гнуткі стрыжань. Стрыжань з асабліва сплаву гнуткіх металаў, лёгкі, выдатна гнецца і вытрымлівае любыя нагрузкі. Вырашыла пастрыміць на 2 пляцоўкі. Так, паспрабаваць. Насамрэч у меня тут ёсць 3% загубленых кадраў, а звычайна 0, так што... Ну і гульня дрэнна працуе, таму што я на вельмі старым ноуце зараз гуляю. У меня няма ПК, каб гэтай дэмкі нармалёва гуляць. Анімэ магла «Магіла светлячкоў» 1988 года, вельмі цудоўная. Я чула, я яго яшчэ не глядзела, но я чула пра якія яно тэмы.
Я думаю, мабуть, я його колись погляджу, але не ведаю. Высокий скачок с допомогой кирика с гнутким стрижнем можно скокать выше, чем случайно. Потеснить секс поветру, как поштовхнуться кириком от поверхности ворога. То бок мне треба ось тут ось. Візьмемо. Окей, я натискала. Я натискаю, как на него. Чому я зараз... Я же з кійком на його стрибаю. Ладно, живи. Дякую за етер. Дякую за те, що прийшов. Ось. За каментары, за лайки. Гэта ўсё вельмі дапамагае. Ось. Як так, знаходзячы новыя часткі кліка, не забывайце пра тыя, што у вас ужо ёсць. Выкарыстоўвайце дубовы стрыжань або скокаць па ворагах і не закранацца шыпоў на столе. Ага. Я зрозуміла, тут зараз треба поставити старий кійок. Не, ось гэтай. Упс. Я могу хутка зменьваць кікі. Просто крыставіны. Ти? FPS меня покинули. На консолях такого немає. На консолях порывы с графики, но... Война. Чому я не могу? Ось я перших забиваю, а на другом не могу. Забиваю.
ладно, я думаю, на гэтым сённяшні стрим і скончыць, тому што або а не, я не могу на ладу высці. А вось. Ну що, робім ось так. Что такое, Леха? Ну, я ГБ. Что ты от меня хочешь? Я не ведаю, что я роблю не так. Я наебаюся. Ну, чомусь третій мені это поджигає, хоча я просто зверху. Во. Нарешті. Wow! It really caught fire. Did you feel it? Feel what? The fire! The fire! You really felt the fire? It nearly burned my face! Here, let me feel your forehead. You know the rules, Alter. Why didn't you tell me that you were burning up? That's what I was saying! You saw how it flashed. You saw it, right? Were those really coins inside the bowl? Where did he get so many coins from? We need to take your temperature. And how he beat the ground with his hooves? And then he ran so hard the little man could barely jump over him at the very last second. That was lucky. Yes, Goldman was always very lucky. Let's call him Blackjack. Blackjack. Have you been playing cards with the nurses again? Maybe just one time? Right. Yeah, just one time. One last time. You and Goldman are a lot alike. You mean Blackjack? His name is Goldman, and his name was always Goldman. At least that's what he called himself. So he came to defeat the evil wall and save the village? He came back for something more important than that. Don't talk, or the thermometer will fall out. So where did the angry wall come from? Why don't we ask that fellow there? That one, on the shore. Okay, let's ask him. Oh, we'll let him wear a funny hat, okay? Like that clown who visited on Sunday. Okay, he can wear a funny hat. Адчыніць дзённік, праглядзець заданні. Выясніць, навошта вы тут перагаварыце з хлопчыкамі на беразе. Гуляла ў тую з іглой, а тут старым не можаш. Ну, блін, там з гульнёй яна добра як... Ну, карацей, яна выйшла на макі, я ў яе гуляла на макі, і яна добра ў 60 кадраў ішла у 1080. А гэта я гуляю на старым Windows. Вось, якой на 820p, вось бачыце, не вельмі цягне. Вось, беларускія субтитры, це афіцыйнейшая лакальная студыя рабілі. Гэта афіцыйныя беларускія субтитры, гэта дэмка, вось, Eternal Life of Goldman, і гэта беларуская студыя. Так, яе робяць, таму тут вось ёсць афіцыйныя беларускія субтитры. Неяк так. Ну, я здзіўлена зараз пачуць беларускую, не беларускую, агучку тут увогуле, так яна ангельская, ну, таму што студыя маленькая, ім лепей зрабіць адну агучку, то бок ангельскую на ўсе версіі. Вось. Но мяне здзівіла тое, што так як мы скіпнулі першую катсцэну, таму што яна ў мяне крашылась і крашыла ў гульню,
Я не ведаю, у чым тут запара, тут такая насамрэч добры прыём, то бок гэта ўсё казка, якую расказваюць рабёнку, і вось яны ўрываюцца ў наратыў, і вось штосьці гавораць, то бок той персанаж будзе ў шапцы, і вось ён будзе ў капелюшы, напрыклад, або чымсьці яшчэ. І трэба толькі 2 актора, то бок хлопчык і жанчына, якая распавядае яму гэту гісторыю. То бок гэта не вельмі затратна, но гэта дадае вось гэтай больш, то бок прывязвае гэту гульню да рэальнасці, што гэта казка, якую расказваюць рабёнку, якой у лікарні. Мы не ведаем, што з ім здарылася. Мабыць, ён памірае, мабыць, ён не памірае, адкуль мы ведаем. Ну, я не бачыла першую касцэну, мабыць, там аб гэтым распавядаю, но штосьці, ну, гэта добры механізм, каб дадаць вось такое штосьці ў гульню. Выясніць, навошта вы тут выясніць лёсікі, паклікалі вас на архіпелаг для асаблівага задання. Неўзабаве вы дазнаецеся, у чым яно заключаецца, вас ужо чакаюць на рыбным востраве. Якая лепш гульня, гэта або тая з іголкай? З іголкай. Сілксонг лепей, прабачце, но лепей. О, цацкі мы тут знаходзім, гэта калектаблсы, мабыць. Выявляецца украінская лакалізацыя теж є. Так, ёсць. Я бачыла. А вось гэты чалавек у смешнай капелюшы. З голкою краще, тут без варыянтаў. Так. Рыкі. Клянуся я, маёй віны ў тым няма. Я зрабіў усё строга з 3-й кнігай праваднікоў. Я не мог нічога пераблытаць. Феерверкі, гэта ж не найпрасцейшыя чары. Мне не магло не атрымацца, я выконваў указанні слова ў слова. Але раптам у паветры ўспыхнула аранжавая іскра замест зялёнай. Гляджу, а наўкол усё ўжо палае, і жывёлы ў пачвар нейкіх ператвараюцца. Олтман, супакойцеся, пачварам я ўжо даў рады. Рыкі, ды пляваць на пачвар, хто вярне дзяцей? Ты хоць уяўляеш, колькі іх было на карнавале, колькі іх загінула ў агні? Было свята, а цяпер будуць адны пахаванні. І мае пахаванні таксама не за гарамі. Бацькі гэтых малышоў ніколі мне не даруюць. А што за карнавал быў? Спачуваю табе, але мяне чакае адна важная справа. А што за карнавал быў? На дзень першай манеты заўсёды ладзіцца карнавал. Гэта ж найважнейшы дзень у жыцці кожнага дзіцяці. Усе абажалі гэтае свята, і феерверк там таксама абажалі. Нават лёсікі, тыя вечна на яго бурчалі і бурчалі, але ўрэшце рэшт заўсёды закон выглядывалі на агні паглядзець. Спачуваю табе, але мне чакае адна важная справа. Ясна рэч, што табе да нейкага чараўніка-няўдачніка. Ты, пэўна, на рыбін востраў сабраўся. Бяры маю лодку, я туды дакладна не паплыву. Я ўжо нікуды ніколі не паплыву. Ой, чакай. А ты не бачыў Мілкі? Каго? Мілкі, сабаку майго. На ім яшчэ такая шапачка смешная з пампонам. Не бачыў яго? Не. Ён, напэўна, некуды схаваўся, калі ўсё загарэлася. Напужаўся небарака. Пагладзь яго, як пабачыш, добра. Супраць павука з вострава. Рэкламная ўлётка карнавалу чытаць. Надакучыла хатнія справы, а абрыдла штодзённая руціна, праваднікі дадуць табе свабоду. Прыходзь на свята ў гонар дня першай манеты, выйграй карнавальны забег, і праваднікі абсыплюць цябе золатам.
Скарыстай свой першы жыцці шанс разбагацець, а калі будзеш намнажаць сваё багацце ў будучыні, то, магчыма, некалі зможаш сустрэцца з самім боствам. І што там за боства? Цікава. Мгм. Так. Мгм. Бок сюды можна на выбор рыбны востраў. Не, мяне якоюсь сястра, калі пабачыла, як я граю, сказала, што це мой. Ну ўсё, расказала. Шматлюдная трапічная вёсачка, жыхары суседніх астравоў аселі тут пасля катаклізму на архіпелагу. Тут можна дазнацца больш аб сваім заданні. Хочаце адправіцца сюды. Рыбін востраў. І якой шрыфт прыгожы. Плывем. Сустрэча з Шэмаяй. Смерць вашых дзяцей у дзень першай манеты не выпадковасці, не наканаванне. Гэта злачынства, якое учыніў адшчапенец з іменем Рыкі. Іменно ён выклікаў пажар, які забраў дзесяткі маладых жыццяў. Гэта падступны рэнегат дзейнічаў па ўказцы тых, хто імкнецца пасеяць у нас сумнёвы. Яны спрабуюць раз'яднаць і заблытаць нас. Яны хочуць, каб мы адчувалі сябе разбітым і кінутым, бо такое гора немагчыма перанесці ў адзіночку. Прыходзьце на сустрэчу з Шэмаяй, рупарам мудрасці праваднікоў. Яна паклапаціцца, каб наш супольны жаль не завяў у нішто, а забуяў актам справядлівасці. Сэрцы праваднікоў поўнае спачуванняў, а таму яны дораць вам шэпт дрэва са сваіх вечных садоў. Вазьміце з дрэва столькі пладоў, колькі дзяцей вы страцілі, і прыходзьце на сход. Мы ведаем, як цяжка гаварыць пра такую трагедыю. Плады стануць вашым запаветным шэптам, які праваднікі пачуюць без слоў. Проста прыцягніце рукі, і праваднікі суцішаць вас у сваіх абдымках. Суцешыць, мабыць. Ганна, хвілінку, няўжо гэта вы? Праверыць не магу. Наш план нарэшце зрушыць з мёртвага пункта. Многія з лёсікаў ужо не верылі, што вы з'явіцеся. Нехта нават пачаў панікаваць. Ваше цярпенне ўзнагароджана. Навошта я тут? Ваше цярпенне ўзнагароджана. Ведаю, нам нельга вас распытываць, але... Вы ж бывалі тут раней, праўда? Хаця не адказвайце, прашу, не адказвайце. Я не хачу парушаць правілы, спадар. Спадар, сэр, сеньор. Я не ведаю, як у вашых краях звяртаюцца да старэйшых, у сэнсе старэйшых за сябе. Маю на ўвазе, вы выглядаеце дасведчаным. Вы толькі калі з іншымі лёсікамі сустрэнецеся, скажыце ім, калі ласка, што кіёк гэта у вас накшталт зброі, добра? Я ж разумею, што кіёк гэта у вас не проста так, відавочна не проста так. Але не ўсе лёсікі такія кемлівыя, як я, ха-ха. Перайдзе да справы, у меня няма часу на пустыя размовы. Конечно, канешне. Мы больш не можам чакаць, пакуль здарацца новыя бедствы, час дзейнічаць.
Просто скажыце, што мне трэба зрабіць. La ina kanamina. Лёсікі думаюць, што ключ да таго, што адбываецца ў боства архіпелага, і што толькі яно можа неяк паўплываць на ўсё наўкол нас. Таму вам трэба дабрацца да боства як мага хутчэй. Дзе шукаць гэтае боства? So Leia made Праваднікі зробяць усё, каб перашкодзіць вас з дапамогай сваёй магіі. Яны ўжо адмежавалі боства ад нашага свету і, запэўна, задумалі нешта яшчэ. Што я ведаю, вам трэба сесці на голую яшчарку, толькі гэты поезд можа прабіцца да боства. Поезд, я думаў, паміж астраўкамі Брэдкрамса толькі лодкі плаваюць. Korenaka. О, голая яшчарка не зусім звычайны поезд. Вы самі ўсё зразумееце, як пабачыце яго. І дзе гэты поезд? Ai. Onaman. Лёсікі схавалі поезд ад праваднікоў на закінутым востраве. Яго нават на картах няма. Каардынаты гэтага вострава захоўвае Нісім Кляйн, тутэйшы скульптар, адзін з лёсікаў. Як мне знайсці Нісіма? Minotena. А гэта не цяжка, ён амаль не выходзіць са сваёй майстэрні. Там жа мы і праводзілі свае сходы, рыхтаваліся да вашага прыбыцця. Новае месца для падарожжаў пазначаецца на карце. Дацісніце ЛБ, каб адкрыць яе. Окей. Нісім насіў паперку з каардынатамі ў сваім гарсеце. У яго спіна хворая, бо без гарсета ён нават з ложку стаць не можа. Таму каардынаты заўсёды пры ім на відавоку. Але на апошнім сходзе лёсікаў гэтай паперкі у Нісіма не было. Можа, вы проста яе не заўважылі? Нісім мусіў быў трымаць каардынаты на відавоку. Гэта галоўны прынцып лёсікаў — адкрытасць, ніякіх сакрэтаў паміж сабой. Нісім парушыў гэтае правіла. І што цяпер? Korenama. Вам трэба знайсці гэтыя каардынаты. Мы думаем, што Нісім схаваў іх недзе ў сваёй майстэрні, а займае яна цэлы востраў. Абшукаць яго будзе нелёгка, там і гарэлкі, і дзіўныя мапы, і нават жывая гліна. Але выбару няма. Ужо не ведаю, што там Нісіму на мыслі прыйшло. З другога боку, у яго, пэўна, была прычына схаваць адна з каардынатаў, праўда? Я разбяруся з Нісімам. Вы, напэўна, паспрабуйце. Котка, выгибаецца як. Надпіс на дверах бара. Чытаеш гэта, значыць, ты вінен мне грошы, паразіт. Я не адчыню бар, пакуль кожны з вас не разлічыцца за мінулы месяц. Усё, больш на павер не наліваю. Піце паветра абібакі, бо маё рашэнне канчатковае і беспаваротнае. Постскрыптум, хоць палову доўгу закрыйце, тады паговорым. Тут NPC, почекайте.
Голдман, чья гэта крама, ваша ці мампу? Чуравай. У нас роўныя долі, але сёння мы нічога не прадаём. Чаму? Каскамэра. На востраве жалоба. Па загінулых на карнавале дзецях? Ремастера. Так, але я не пайшоў на пахаванне. Кепска пераношу такое, не хацеў сваім рыданнем непакоіць прыгнечаных горам бацькоў. Калі гэта скон закончыцца? Туркейни, да. Хіба смутак па страце дзіцяці можа калі-небудзь закончыцца? Срывала. Кропкі, кропкі, кропкі. Ці можна змірыцца з такім? Вахсагуя. Смерць дзіцяці раніць кожнага, нават тых, хто яго не знаў. Усё я замыкаю, а то зноў разрыдаюсь. Ну, гэта я. Угу. Не, я хотела направо, я думала, там можно. Ладно. Ключ треба. А вось і мой квартарант. Ведаю, я давно здаю пакой, заўсёды могу прадказаць, будуць праблемы з квартарантам ці не. Гульня вылетела. Не. Ой. Аборт гейм. Аборт гейм. Ты зноў-то? Так, я зноў-то. Аборт гэта грэх. Не ў нас. Не рабі так з гульнёй. Ну, гэта гульня, як гэта вылецела. Каб яе рэанімаваць. Вось. Это адзінае, што можна зрабіць. Трымайце. Працягнуць. Добра, тут хоць ёсць сейвы. Потому што калі было таксама, как і з гэтым. Как і з реплейст, я бы спачатку не пачынала. Квартарант, ведаю, давно здаю пакой, заўсёды магу прадказаць, будуць праблемы з квартарантамі ці не. Раскрыць вам сакрэт, я звяртаю увагу на тое, што чалавек гаворыць, а не на тое, на што чалавек гаворыць, а на тое, як ён дыхае. Не давярайце словам? Словы прыдуманы, каб хлусіць, таму я давяраю толькі ўдыхам і выдыхам паміж імі. Запомніце, калі чалавек дыхае спакойна і раўнамерна, ён надзейны. Вось ваше дыханне, я наогул лучыць не магу, гэта робіць вас вельмі надзейным квартарантам. Ну, гэта і яшчэ той факт, што вашы сябры-лёсікі плацілі пакой для вас далёка наперад. Дзе я буду жыць? У найлепшым доме рыбнага вострава, у маім? Гэці, дарэчы, яе завуць. Дарэчы, вітаю ВРВ. Але не хвалюйцеся, гэта не значыць, што нам даведаецца дзяліць са мной ложак. Што, так, мама. У вас таксама ўсё будзе асобным, і ўваход, і спальня, і нават кухня. Я лічу, што кожнаму даросламу мужчыне патрэбен куток, каб прыгатаваць нешта самому. Я магу засяліцца зараз? На жаль, яшчэ не. Вы ж чулі, што здарылася на суседнім востраве падчас карнавалу?
Дык вось, у вашым пакоі зараз жыве маладая сям'я, іхні сын згарэў у тым пажары. А калі не згарэў у пажары, то пачвары яго пажэрлі. Наогул не важна, што іменно яго забіла, важна тое, што яго сям'я мусіла была з'ехаць яшчэ учора. Так мы дамаўляліся. Але цяпер яны хочуць затрымацца на некалькі дзён, каб арганізаваць пахаванне. Без праблем я пачакаю. Не, гэта абсалютна выключана. Яны заўсёды затрымлівалі плацяжы, а пахаванне цяпер справа не танная. Я сумняюся, што атрымаю хоць якую даплату за гэтыя лішнія дні. Я наогул не разумею, што яны за бацькі такія, што свайго хлюпіка на карнавал адпусцілі. Ён жа ані розумам, ані здароўем не вызначаўся. Шансаў у яго на тое, што перамагчы, а нават дакалдыбаць не было. Дык што вы плануеце рабіць з маім пакоем? А што мне застаецца, выключу братоў Рамзесаў, яны ведаюць, як пераканаць праблемных кватарантаў сабраць манаткі. Яны нават гарантыю на сваю работу даюць, уяўляеце? Таму я магу гарантаваць, калі вы наступным разам прыбудзеце на наш востраў, ваш пакой будзе вольны і прыбраны. Кожнаму дарослому мужчыне патрэбны куток з коврикам, міску для ежы і вады. Так, кожнаму чалавеку. Ліст да Жака. Жак, я ўсё ведаю, усе гэтыя твае тэрміновыя вылеты, усе твае затрымкі ў анагары, усе твае турбулентнасці, божачкі, якой дурніца я была. Ты назваў мяне сваёй адзінай зоркай, але, здаецца, у цябе цэлы млечны шлях зорак. Я ненавіджу кожную клетачку тваёй ілжлівай сутнасці, аж да кончыкаў вусоў. Яны ў цябе навогул сапраўдныя? Калі падумаць, ужо занадта яны аксамітныя. Чарговы падман, так? А шчыра кажучы... Прабачце вады. А шчыра кажучы, цяпер мне ўсё адно. Ідзі прэч з майго жыцця і не думай, што калі-небудзь я дазволю табе вярнуцца. Не быў бы ты французам, выгнала б цябе ўжо даўно. Слёзы на гэтым лісце — апошнія слёзы, што я пралью па цябе. Алена. Падтрымліваю яе усім сэрцам. Всё. Про чумацкі шлях зіра гарна было. Так. Згодна. Вы ўсё яшчэ тут? Чаму ваша лодка вон там, аля прычала? Дзе вы яе пакінулі? Я ведаю, дзе яна. Канешне, вы не падумаеце, што я вам камандую. Але прашу вас пагаварыць з Несімам як мага хутчэй. Да іду, я іду. Майстэрня Несіма Кляйна. Гліняны востраў, які скульптар Несім ператворыў у сваю майстэрню. Недзе тут схаваныя каардынаты голай яшчаркі. Хочаце адправіць сюды? Так.
Что это за локация? Приседание. О, толькі зараз нам далі присяданне. Раней вось я спрабавала там присесть на том вострове. Ой. Упс. Упс. Перелет. Ходьба у присіді. Ага. По такому виду це приседання, це high level skill. Так. Окей. Что линзы архипелага не представляет нашей жертвы уже остаются, пополняя зведзинки здоровья. В вашем рыштунку есть расходные предметы, якія можна выкарыстоўваць толькі один раз. Націсніце меню, каб открыть яго і ў выпадку патрэбы папоўніць свае здоровье. Ну, давайте выкарыстаем. А на X можно вызвать, например, сам. А след. Бачу, там секунду. Прости. Okay. 211 97 005 24 071. Шлях до босства, открывая ясный повод. Упс. Давай просто. Ось так.
скарб. Упс. Насамрэч з таго, чаго я магла б пажадаць. З таго, чаго, што я магла б пажадаць гэтай гульне, што тут магло бы быць лепей. На мой асабісты погляд. Скарбы, якія я знаходжу, так, гэта хілкі, якія так мне каштоўныя. Ну, я ведаю, што тут гэта дакладна будзе часткі вось гэтай кійка. І выкарыстаем адразу. Просто на дадзены момант я знаходжу толькі хілкі, якіх у меня вось ужо жопа і жу. І таймінг. Недостриб, недоскок. Да я не ведаю, я чым я не капаўся.
Motorhead. Це ще один стрім по Голдману, так. Чому спиняться на Silksong, коли можна... Ой, стриму щось то вельми дрянно. Вельми дрянно. До речі, Сюртхе... Завсёды была подписана, або тебе подаровали подписку? Или подаровали, то виншу. До речі, гэта ж не толькі ў мяне выявы жорстка курычыць. Вось я гавару, што штосьці стрыму вельмі дрэнна. Ну, вось гавору, тэставы стрым на две плыні. Но гэта зараз, мне падаецца, у мяне ўжо інтэрнэту дрэнна. Ухиляться, зрозуміло. Наскільки я пам'ятаюся, на место подарував. Цудовно. Бо стрим у 4 FPS яшчэ і сыпется картинка. Я ведаю, я вот бачу, что у меня вот была там одна полосочка з OBS з 4 з 5. Тут був червоний стан сувязі. Окей.
жах. Карацей, 2 гадзіны 40 секунд стрым ідзе нармальна, потым усё жахліва. Зразумела. Ай. Несім Кляйн. Трэсні мая галіна, няўжо збаўца явіўся. Ой, давайте я пагляджу, дарэчы, як гэтая карцінка выглядае на стрыму. Ой, давайте я пагляджу, дарэчы, як гэтая карцінка выглядае. Ну, не так уж дрэнна, гук не ламаецца, хоць гэта добра. Доўга ж ты ішоў збаўца, былі важнейшыя справы? Любіш, калі кветкамі сустракаюць? Нічога, што мы абышліся без аркестра, не пакрыўдзіўся? Я прыйшоў сюды не па гэта. Так ты ішоў тут па каардынаты вострава з поездам? Знайшоў іх? Канешне, а навошта ты каардынаты ад лёсікаў схаваў? Ой, толькі не патрэбна мне анатацыі чытаць, лады? Ты тут усяго 5 хвілін збаўца. А я гадамі гэтыя каардынаты захоўваю за сваім поясам. Ты хоць уяўляеш, з якімі спакусамі я быў вымушаны змагацца? Я мог атрымаць з-за іх усё, што захачу. Усё, што захачу, разумееш? Але я слухаюся нашай старэйшыны, верую ў ёйны план для лёсікаў. Чакаў сапраўднага забаўцу. А ўрэшце рэшт прыйшоў нейкі смешны старыкан. А Ганна з Рыбіна вострава гаварыла, што мы з табой пасябруем. Ты і я? Ты нават дурнейшы, чым я думаў. Дай угадаю, што Ганна нагаварыла табе. Трэба сесці на поезд і даімчаць да боства, я угадаў? Усё так? Не, ўсё не так. Думаеш, мы б сталі цябе чакаць, калі б маглі проста сесці на поезд? Не ўсё... Не, ўсё куды складней. Праваднікі даўно яго паламалі. Яны не хацелі, каб хто-небудзь, апрача іх, мог трапіць да боства. Гэта я ўжо зразумеў. Поезд можна адрамантаваць? Што, так не церпіцца нас усіх расчараваць? Так, яго можна адрамантаваць, але голая яшчарка не зусім звычайны поезд. Праваднікі накіравалі на яго ўсю сваю магію, а ён устаяў. Адзінае, што ўдалося гэтым варварам вырваць з яго 3 ключавыя дэталі. Але іх праваднікі не змаглі зніштожыць. Таму яны схавалі дэталі ў розных частках брэдкрамса. Знойдзеш ты дэталі, вярнеш голай яшчарцы і поезд паедзе. Дзе іх шукаць? У нашай любай старэйшыны на гэта быў план. План лёсікаў, як яна яго называла. Яна гаварыла, што ўсё прыдумала і прылічыла наперад, і кожнаму з нас падрыхтавала сваю ролю. А яшчэ старэйшына настойвала на тым, што ніхто не павінен ведаць план поўнасцю. Поўнасцю ведала толькі яна адна. Толькі вось бяда, старая нядаўна памерла, а гэтага ў ёйным плане не было. Я двойчы пераправерыў, відаць, у нечым яна пралічылася. Лёсікі павінны былі прывесці цябе прама да сэрца яшчаркі. Сэрца яшчаркі? Так, гэта адна з 3 дэталей поезда, паводле легенды, сэрца яшчаркі гэта рухавік. Але раз план лёсікаў
крышачкой накрыўся, той лёгкай дарогі да сэрца яшчаркі табе не відаць. А што з іншымі дэталямі? Але раз план лёсікаў крышачкай накрыўся, той лёгкай дарогі да сэрца яшчаркі табе не відаць. Так, гэта было паўтор рэплікі, я думаю, гэта як яго? Гэта баг. Ну, то бок тут павінна была быць іншая, як яго, рэпліка. З крыца яшчаркі. Вітаю, Джордж. Пуні. Так. Не можаш мне нічым памагчы? О, якраз я магу, я дакладна ведаю, дзе знайсці лапу яшчаркі, трэцюю частку поезда. І дзе ж яна? Не спяшайся так, збаўцца, сперша зрабі тое, што скажу. Ты паедзеш на маяк, ясна? Там будзе... Хутчэй за ўсё, там мусіць быць жанчына. Маладая. Ты ні з кім яе не пераблытаеш. Адай той жанчыне... Так, адай той жанчыне вось гэты флакон. Флакон з вадкасцю, некалі ў гэтым флаконе была парфума. Цяпер у ім пераліваецца дзіўная вязкая вадкасць. Нісім папрасіў перадаць флакон маладой жанчыне, што жыве на маяку. Важныя прадметы трапляюць у спецыяльны раздзел рыштунку. Націсніце меню і каб адчыніць яго. Вось. Толькі не ад карковы яго яна павінна сама вырашыць. І перад тым, як аддаваць флакон, скажы ёй, нават слон малюе хобатам лепей за цябе. Што? Просто скажы ёй імёна і такія словы. Як дабрацца да маяка? Адзіная дарога туды ідзе праз форт Слановы абцас. Я служыў у тым форце шмат год. І кожны дзень зырыўся на маяк з вакна сваёй жаўнеркі. Сваёй жарнёўкі, прабачце. Я думаў, ты скульптар. У дзяцінстве я таксама так думаў, але мой бацька аддаў мяне ў салдаты. Салдаты. Што ўнутры форта? У апошнія гады яго ператварылі ў нешта накшталт лабараторыі. Зрабілі рамонт, панавозілі дзіўнага абсталявання, меліся распрацоўваць вакцыну ад сухой хваробы. Хаця табе, хто хочаш на брэдкрамсе, скажа, што гэта зараз не вылечаная. Што гэта зараза не вылечаная. Карацей, кажучы, сярод белых халатаў мне сталася нядобра ўсе гэтыя шпрыцы, трубкі, прабіркі у мяне ад такога ногі падкошваюцца, таму я зволіўся. Так, я што, не ўмею чытаць? А не, скульптара. А перад самым ад'ездам даведаўся код ад новых дзвярэй, якую толькі ўсталявалі ўнутры форта. Нібы для бяспекі, але я думаю, яны нешта з ёй хавалі. Што яны маглі хаваць? Скуль мне ведаць? Ты лепш код запішы, або ты думаеш, што перад збаўцамі усе дзверы самі адчыняюцца. Дабрацца да форта тебе дапаможа Жак, ён таксама з нашых лёсік. Вунь якраз прыпаркаваў свой самалёт непадалёку. Скажаш, што ты ад мяне і перадай яму манетку, ён зразумее. Манетка, з выгляду звычайная манетка, Нісім папрасіў перадаць яе Жак. Папялістая груша, кулінарны інгрэдыент, расце на старых пажарышах, брудна-шэрая звонка, унутры горкая і цёплая, быццам попел, які яшчэ памятае полымя.
Звярыны гамбіт, каштоўнасць. Ніхто і ніколі не гуляе ў звярыны гамбіт дзеля забавы, бо пераможцы становяцца багацеямі, а пераможныя застаюцца калекамі. Партыю пачынае той, хто першы ловіць на сабе позірк звешка. Цікава. Так. Ну тут улятаем. Так, так. Ну, кажись, стрым пракашляўся. І лепей стала. Я аднесіла. Ведаю, у французаў вельмі добрая інтуіцыя. Я, дарэчы, француз. Несі прасіў перадаць табе манетку. Вельмі добра, гэтым разам ён не забыўся. Даецца, ўсё-такі назбіраю на новую парфуму. Аддаць манетку. Скажы мне, мой сябра, але толькі шчыра, у цябе была спакуса пакінуць манетку сабе? Не. Пардон, але мне, як французу, не зусім зразумела. Бо спакусы ўвесь час сустракаюцца на маім шляху. Я лічу, што жыццё занадта кароткае, каб не падавацца ім. Enough talking. We've got a mission to do. Oh, have you already figured out what Goldman's mission is? Well, sort of. The train looks like a big lizard, and we want it to move. But first, we need to do a lot of things. And fly to that fort with the funny name. Something like the boot, or the shoe? Try to remember it yourself. I'm not stupid. It's all the pills. They were green again today. When I take the green ones, I can't think of anything. I just want to sleep all the time. Remember what Dr. Gilbert said about the green pills. You must not sleep for 8 hours after you take them. Now, try to pay attention. Maybe we can look at the map and remember together what that fort is called. There's no fort on the map, and looking at it makes me want to sleep even more. It's like someone drew it with a pencil. You like drawings. Drawings like yours, with lots of colors, and everything looks it looks real. And you know, everything seems to move. Like if you look at it for long enough. Oh, you mean a map like Monsieur Jacques has? Monsieur Jacques? You mean that guy with the mustache? Does he have a map? Why doesn't he show us? Because you interrupted him? I didn't interrupt anything. I'm listening. Слухаем далей. Лады, не будем марнаваць час на балбатню. Месье Жак, да вашых паслуг. Мне трэба трапіць у форт Слановы абцас. Лягчэй лёгкага. Цяпер у цябе ёсць асабісты пілот. Тады паляцелі. Так, манші. Хвіліначку. Маншар, прабачце. Бачыш флаг? Куды б не закінуў цябе лёс, проста знайсці такі флаг і проста знайдзі такі флаг, і я прылячу па цябе, неважна, дзе гэта будзе. Дарэчы, выкінь гэты варты жалю шматок паперы, які ты называеш картай, і палюбуйся на шэдэўр месье Жака. Ну вось, ну як, вось гэта карта, дык карта, правда? Ну мапа, ну ладно. Выглядае неблага. Няблага. Ды гэта найцудоўнейшы пейзаж, які толькі можна уявіць. Павер мне, я бачу іх усе. Калі перад табой такое хараство, нават калі чарствелы эклер, як я ўспамінаю, дзеля чаго варта жыць. Пяройдзем да спраў. Слухаюся. У лёсікаў ёсць падрабязны план, моншэр. Спачатку мы дапаможам табе забыць сэрца яшчаркі. Гэта забыць, мабыць, здабыць. Гэта дэталь схавана недзе ўнутры гросманаў, гіганцкіх гліняных статуй. Дарэчы, іх вырабіў адзін з продкаў Нісімаў, уяўляеш? А каб трапіць у гросманаў, табе спатрэбіцца змяненне зарыва з храма Асмадея.
Толькі не пытай, што гэта такое. Я стараюся трымацца як мага далей ад усяго магічнага. Пагаварылі лепей з археолагам Говардам Хоупам. Выкарыстаць змяінае зарыва было яго ідэяй. Здаецца, нядаўна ён зноў выправіўся на чарговыя раскопкі. Ой, я зусім забыў, да храма Асмадея можна дабрацца на санях Ханоха. Ён лепш за ўсіх ведае дарогу. Але мсье Жак щось разбалбатаўся, ты ж хацеў як мага хутчэй трапіць у форт самого абсас, так? Тады камандуй, і мы вылятаем. Ну, давайте, вось як нам адчынілі, так мы паляцім. То бок спачатку музей сям'і Кляўнаў. Дынастыя скульптараў Кляўнаў заўсёды выстаўляла тут свае работы, і цяпер большая частка музея зруйнавана катаклізмам. Недзе сярод руін вы знойдзеце Говарда Хоупа, археолага, які ведае прызначэнне змейнага зарыва. Церпіцца пагаварыць з Говардам Хоупам? З кім? Ну ты з тым археолагам, экспертам па змейным зарыве. Я быў бы рад адвесці цябе да яго, але зараз востраў пад метэарытным дажджом. Мусім пачакаць, пакуль ён сціхне. Пардон. Добра. Ханохс Энд. Адасобленая раньше Ханоха і любімага здаравяка, толькі Ханох дапаможа дабрацца да храма Асмадея. Табе хіба не трэба спешна ў форт? Форт можа пачакаць. Спершу раскажы мне пра... Як ты кажаш яго зваць? Ханох? Ага, Ханох. Я таксама не з першага разу запомніў. Іншая рэч, Жак гучыць падбадзёрліва бы шпыненне шаманскага. А Ханох вымаўляеш быццам пясок на зубах скрыпіць. Але гэта не замінала нам сябраваць, толькі ты глядзі пара пясок, яму не блаўтані. Ханох часам такія рэчы блізка да сэрца бярэ. Ён уразлівы, але па-добраму, разумееш? Я гэта заўсёды шанаваў. А фанаты наогул яго багатварылі, крычалі яго імя так, што заглушалі шумы матораў. Фанаты? Ханох быў каралём гоначных трэкаў, такім хуткім, што за ім нават цень не паспявала. Добра, што мая стыхія неба, бо на зямлі мы б ішлі з ім кола ў кола. Можа, я быў бы хутчэйшы, але, шчыра кажучы, я рада, што не давялося правяраць. Ханох выйграў усе медалі і кубкі, давялося нават выдумляць новыя турніры, проста каб яму было за што змагацца далей. Але ведаеш, Моншар, мне на ўсе гэтыя ўзнагароды абыякава. Мне самога гэтых бліскавак паўнютка даўно з ліку збіўся. Але ўсё гэта мішура. А вось калі Ханох за руль садзіўся, вось гэта было сапраўднае. Машына ў яго руках нібы рабіла першы ўдых. Унутры металу прачыналася душа, а матор пачынаўся біцца як сэрца жывое. Толькі Ханох націскаў на газ, і дзікі звер з ровам вырываўся на дарогу. Ханох паможа мне дабрацца да храма Асмадея? Так, дамчыць цябе на сваіх вялікіх санях. Але не хвалюся, з санямі ён управляецца ледзь не лепей, чым з спарткарам. А на самалёце было б хутчэй? О, Моншер, я быў бы рада не адступаць ад цябе ні на крок, але паглядзі на карту, бачыш гэтае свячэнне? Самалётам там не прылецець, прыборы дурэюць. Раней неба там было крыштальна чыстым, але катаклізмы пакінулі на архіпелагу шрамы, і гэты адзін з найглыбейшых. Але не пераймайся, Ханох ведае тыя месцы, як свае 5 пальцаў. Ды якія прыборы саням трэба, я ж проста слізы хочуць. Ханох таксама з лёсіком? Так, ён адзін з нас, а для старэйшыны нябожчыцы
Ён як родны быў. Ханох некалі выратаваў жыццё ёйнай унучцы. Апошнім часам ён не выходзіць на сувязь, але з ім такое бывае. У Ханоха нялёгкі лёс, ну, сам усё зразумееш. Дык што, ляцім у Ханох-Сент? Так, ляцім. Сескамарини! Ой, там босс. Картажаха. Для ідыёта Томаса. Томас, бачыш, што я абгрэлую анучу на палцы? Гэта ўсё, што гарэлкі пакінулі ад майго любімага світера, шведара. Таго адзінага, который не калоўся. І гэта мне яшчэ пашчасціла. Саскочыў бы на момант пазней, і замест світера, шведара, на паліцы вісеў бы мой падсмажаны зад. Падсмажаная дупа. Я ж табе, ідыёту, казаў, што гарэлак проста так не пазбегнуць, пераскочыш паміж струменяў агню. Ага. Каб я яшчэ калі паслухаўся тваіх тупых парад. Ніяк тут не праскочыш, хіба што калі знойдзеш. На чым звесіцца з шаста, пакуль агонь палае. Ой, не магу, прасці. Oh man, come on! He can't reach the ring to lower the bridge. He needs a longer cane. He's not up to it yet. You shouldn't get involved in something if you're not ready. Oh, like you were on Monday. What do you mean by that? Well, after you didn't visit me on Monday, you said you weren't up to it. Did you need a longer cane too? You need a shorter tongue. You want me to keep going, or should I leave? I'll be quiet. Я ще раз поспробую. Мне треба щось таке парить в небі або щось таке. Ладно, полетели. Форт Слоновий абцас. Былы вайсковы форт, пераабсталяваны ў лабараторыі, у апошнія гады стаў месцам прыватных эксперыментаў прафесара Менгрета. Адзіная дарога да маяка ідзе праз тэрыторыю форта. Полетели. Сескамарини!
страшно. Можна сюди. Оперны грыб кулінарны інгрэдыент п'е чароўным меца-сапрана, калі варыць яго ў кіпні. Не любіце оперу, дадайце ў ваду лыжачку мёду, каб склеіць грыб у горла. Дзякуючы яму суп выклікае лёгкія дрыжыкі, як быццам на знямелым языку прыемна лопаюцца бурбалачкі. Фух, узяць. Тут пакуль не можам прайсці. Вітаю, якога жанру гэтага дня? Метроидвания, насколько я разумею. Платформер, экшен. Я ведаю, што я на ютубе не змяніла гэты допіс стрима, калі змяніла гульню. Прабачце, но гэта мне зараз вельмі цяжка зрабіць на ютубе будзе. Я дуже люблю Metroidvania, Hollow Knight, Blasphemous, Islets Bo, Animal Well, etc. Так. Ну, вось гэта адна з іх. Яна больш такая экшонавая. Ну, тут вось ёсць лакацыі, куды трэба павяртацца, хабы, вось гэта ўсё. Но яна такая больш экшонавая, тым сэнсе, што вось мы зараз былі ў іншай лакацыі, там трэба была абілка, каб прайсці далей, то бок мы не можам туды прайсці. Но тут, мне падаецца, калі мы заб'ём босса, то хаця не ведаю, зможам павярнуцца на лакацыю, калі мы заб'ём босса. Карта форта. О, вот карта. Так, Metroidvania. Хаця, ну, такія тут больш лінейныя лакацыі, ўсё ж такі, насколькі я бачу. Вниз нельга, зачынена. Можна. Ой. Ладно, давайте отчиним. Выправить все. В узел хилка сюда.
Пералатаны слон. Цацка, якая не хавае сваіх ран. Узяць і адчыніць калекцыю. Першая. Фрагмент дзённіка Алівіі Кляйн. Першы тыдзень у форце прафесара Менгера я спала больш, чым увесь апошні год у доме таты. Дзіўна, у гэтым месцы заўсёды так шумна, а мне спакойна. Прафесар будуе лабараторыі на месцы жаўнераў з ляпнінай і калонамі. І я лаўлю сабе на думцы, што мне такое спалучэнне падабаецца. Што б сказаў тата, напэўна, незадаволена фыркнуў бы, як заўсёды, а дзед, без густаўшына, мярзота. Ён жа у нас вялікі скульптар, слоў не шкадуе. На мяне вось ніколі не шкадаваў, каб я раптам не забылася, што маё жыццё толькі прыкрая памарка ў чарцяжах. У прафесара Менгерта розных чарцяжоў таксама багата, але, здаецца, яму цікавей абмяркоўваць свае планы з пустым крэслам, чым гарбець над паперамі. Магчыма, ён не зусім у парадку. Але гэта не мая справа. Галоўнае, каб ён мог выканаць маю просьбу. Засталося толькі расказаць яму, навошта я насамрэч сюды прыехала. Я ж хацела пагаварыць з ім яшчэ ў першы дзень, але ўсё ніяк не наважуся. Я баюся, што ён адмовіць ці наадварот пагадзіцца, і адступаць будзе няма куды. Усё, годзе, заўтра я пагавару з ім. Заўтра. What do you mean? What? What do you mean he smashed? What do you think? He fell from a great height. Yeah, but he couldn't have... did he really die? I imagine he was crushed to a pulp. Do you think they'll ever find his body? Mom! Okay. I was just making sure you were paying attention. Ну, весело, конечно. Ну, я не зразумела. Спачатку, што гэта вораг. Фрагмент бірузовага шляху. Фрагмент старажытнай карты, якая вядзе да легендарнага скарбу Брэдкрамса. Кожны фрагмент сам па сабе бескарысны, але усе разам яны адкрываюць бірузовы шлях. Не колькі маршрут, колькі выпрабавання. Дзякую. Не буду конструировать.
Нотатки профессора Менхета, что бачишь на чертежу лінейкай камень, не глядзі глыбей, перад табой чыстая фізіялогія. Ведаеш, што адбываецца з каралеўскім пітонам? Перш чым ён скіне скура, ягоныя вочы мутнеюць, а пад лускай збіраецца лімфа, каб дастаць мёртвую тканку. Форд гэта такая ж змяя. Рэновацыя для яго адзіны спосаб скінуць старую скуру, каб агаліць адну суцэльную, усемагутную мышцу. Але я буду мозгам, які пасылае ёй сігналы. Калі б толькі з людзьмі ўсё было так жа проста. Я ўзяў новую сядзелку у палаты сухой хваробы. Здаецца, праца яе не вельмі цікавіла, і яна збольшага хацела схавацца ад знешняга свету. У яе цікавы твар, як у статую, але мінуў тыдзень, і статуя раптам загаварыла, папрасіла ў мяне паслугу, калі гэтым словам можна апісаць нешта настолькі жахлівае. Фрагмент дзённіка Алівіі Кляйн. Пагаварыла з прафесарам Менгартам. Думала, адразу перайду да галоўнага суха, лаканічна 100 разоў адарэпетаванымі словамі, як раптам злавіла сябе на тым, што расказваю яму ўсё без разбору. Мяне як быццам прорвала. Аказваецца, мне так гэтага не ставала, каб нехта выслухаў мяне, не перарываючы анатацыямі пра каштоўны агонь Кляйна. Як ні ў якім разе не павінен загаснуць ува мне. Прафесар і праўда слухаў. Не мармытаў сабе пад нос, не азіраўся на адбіткі ў шкле. Мне здаецца, што нават праз маску і акуляры на ягоным твары я разглядзела нешта накшталт спачування. Але калі настала пара перайсці да сутнасці маёй просьбы, я ўсё-такі ухапілася за загадзя падрыхтованыя слова. Стерилизация. Я чомусь думала, что профессор оценит яго навуковую адчужнасць. Здаецца, я памылялася. I think I've heard that word before. Which one? Sterilization. From the nurses in the hall. They were talking about something and laughing. Laughing? What does it mean? There is nothing funny about it. It means that... The woman doesn't want to have children, right? It seems that way. Never ever? What if she changes her mind? Seems she's determined. Are there lots of people like that? Like what? Who don't like children? She doesn't... That's not it, Alter. What is it then? I'm sure she likes children. It's just that some people... Not all people, but some... I think I've heard that word before. Which one? Sterilization. From the nurses in the hall. They were talking about something and laughing. Laughing? What does it mean? There is nothing funny about it. It means that... The woman doesn't want to have children, right? It seems that way. Never ever? What if she changes her mind? Seems she's determined. Are there lots of people like that? Like what? Who don't like children? She doesn't... That's not it, Alter. What is it then? I'm sure she likes children. It's just that some people... Not all people, but some people...
they... I guess you could say they don't want to... Ruin their life? Alder, please. I remember what you... I apologized 100 times, 1,000 times. Didn't you promise to forget about it? I promised. You remember what you promised, right? Yeah, I remember what I promised. Good then. Спринт. R2, как поспориться. Другий скачалось. Скокнуть значно далее. Ой. Упс. Зорковокий мох – кулінарний інгредієнт приправи, що росте у місцинах, які зорковоким довелося покинути за людей. О, імпульсний стрижень. Грудки стрижень покрылася загадковой резьбой, покрыта загадковой резьбой. Теперь он здольны генерировать импульс, на які реагують спеціальні спружини. Угу. То все, это просто это апгрейд.
Не. Мои гроши. Пеліканаў узяў каштоўнасць, якая ж легенда гэтым нажніцамі пераразалі пупіўну самого боства архіпелага. З той пары кожная маці марыць, каб ёйнае дзіцё пабачыла хоць бы іх бляск. Разумела. Карта форта. Насамрэч, мяне тут захавала, у меня уже стрымідзе 3,5 гадзіны. Не ведаю, мабыць, мы павярнемся да гэтай дэмкі, но я б, калі б гуляла, уже б гуляла ў поўную версію. Вось. Што за гульня я зразумела? Мне уже трэба ісці. Ну што, такой тэставы стрым, мне падаецца, больш-менш паспяхова прайшоў у нас. З гэтай гульнёй. І за Replaced таксама. Так што всё. На Твіче ідём у рэйд, на Ютубе рэйдаў няма, таму не ідём у рэйд. Вось. Ну, мабыць, буду адразу стрыміць і на Твіче, на Ютуб. Паглядзім. Ну, зараз усё добра, но ўсё роўна у меня 7% дзесьці загубленых кадраў. Гэта не вельмі добра, ну ладно. Паглядзім. Вітаю, я ўжо ўсё скончыла. Так што дзякуй всем, хто быў, дзякуй за кампанію. Вось. На Твічы вы пойдете да ватафакі глядзець на Сігналіс. Потому что я сама хотела бы пройти эту гульню, но пакуль не прайшла, так что давайте. Вось вам рейд. А астатнія... Ютубы дзякую зноў. Так, за ўсё, за прагляды. Мабыць, і варта рабіць адначасова два стрыма, не ведаю. Ладно, паглядзім. Всё тады. Да пабачэння. Мы опремся для прорыва и вернемся.
Thank you.